Летом 1379 года Ягайла, які раней не быў заўважаны ў дапамозе Кейстуту ў змаганні з ордэнам, раптам распачаў актыўныя дзеянні на захадзе. 3 ліпеня 1379 года у Мальбарку з'явіўся Скіргайла, родны брат Ягайлы, са світай у 30 асобаў. Афіцыйнай мэтай падарожжа была паправа наладжвання адносінаў з захадам, сустрэча з венгерскім каралём Людовікам Анжуйскім, германскім каралём Вацлавам, папам рымскім Урбанам VI. З апошнім былі нюансы, бо ад 1378 года у каталіцкім касцёле пачалася вялікая схізма, падзел на папаў і антыпапаў. Адначасова дзейнічалі два папы – Клеменс VII у Авіньёне і Урбан VI у Рыме. Скіргайлу з гонарам сустракалі ў Мальбарку і ў іншых крыжацкіх замках па дарозе праз ордэнскую дзяржаву, і ён нібыта спяшаўся на шлюб добжынскай княгіні Маргарыты з князем Генрыхам з Сілезіі, але падарожжа праз невялікую ордэнскую краіну яго заняло цэлых 11 дзён. Пра далейшае падарожжа Скіргайлы за межамі ордэна звестак няма. Невядома, ці сустракаўся ён з манархамі, а наступныя звесткі пра яго прысутнасць у Літве адносяцца ажно да лета 1381 года. Польскі гісторык 19 стагоддзя Станіслав Смолька на падставе запісу ў торунскіх аналах 15 стагоддзя цытую: «Ён перайшоў далей да караля Венгрыі і да караля рымлян і быў князем Русі». Дык вось, Смолька выказаў асцярожную версію, здагадку, што Скіргайла мог атрымаць ад рымскага караля Вацлава тытул князь Русі. Гэта магло быць таму, што хацеў у вачах захаду умацаваць сваё права на валоданне праваслаўнымі землямі. Якраз у 1381 годзе Скіргайла спрабаваў здабыць Полацак у саюзе з Лівонскім ордэнам. Адразу пасля выезду Скіргайлы ў Мазовію нейкі буйны ордэнскі чын, вялікі маршал ці вялікі комтур, напісаў ліст да маці Ягайлы Скіргайлы, княгіні ўдавы Уляны Александровны, ўдавы па Альгердзе. І ў гэтым лісце маецца дадатковая інфармацыя пра візіт Скіргайлы, і ён прылівае гэты ліст святло на адносіны Ягайлы з ордэнам. На пачатку ордэнскі чын піша пра тое, як сустракалі Скіргайлу, пра яго жаданне прыняць каталіцтва, пра урачыстыя прыёмы, сустрэчу з хахмайстрам, пра провады яго да мяжы з Мазовіяй. Потым пераходзіць да выкрывання злых намераў Кейстута, які нібыта шалёны сабака кнуе планы, разважае, як бы здрадзіць вашаму слаўнаму сыну Ягайлу, а самому захапіць замкі і зняволіць люд з усім каралевствам. Гэты чын у лісце піша Ульяну выслухаць паслоў, якія нешта вусна перакажуць тое, чаго нельга напісаць у лісце да Ягайлы. Акрамя таго, дзякуе за падарунак ад Ягайлы хахмайстру. Это ўжо насцярожвае, там пішацца пра сядло, якое Ягайла прыслаў для хахмайстра. Гэта насцярожвае, бо сведчыць, калі не пра ініцыятыву Ягайлы ў наладжванні кантактаў, то прынамсі пра схільнасць да саюзных адносінаў з ордэнам. Ордэнскі храніст Віган з Марбурга запісаў у сваёй хроніцы, цытую: «Кароль Ягайла паслаў да магістра Вінрыха. Ён хацеў пацвердзіць заключаныя трактаты, стаць хрысціянінам і ніколі не шкодзіць ордэну». Усе гэтыя факты сабраныя разам. Паездка Скіргайлы, ліст з ордэна да маці Ягайлы, вялікай княгіні Уляны. Таксама наступны ліст з абгаворамі Кейстута, пасольства Ягайлы. Усё гэта сабранае разам сведчыць, што завязвалася змова Ягайлы з ордэнам супраць старога князя. Большасць даследчыкаў згодная, што афіцыйная мэта паездкі Скіргайлы была толькі прыкрыццём таемных перамоваў пра саюз ордэна з Ягайлам супраць Кейстута. Пра гэта засведчылі далейшыя дзеянні бакоў. Паездка Скіргайлы несумненна мела быць узгодненая з Кейстутам. Невядома, як старому князю патлумачылі яе мэту. Ці гэта нібыта была уласная ініцыятыва Скіргайлы, ці такі дыпламатычны прыём, спосаб хоць бы часова паўстрымаць мілітарную актыўнасць ордэна.
Бакі прыйшлі да згоды, што дасягнутая дамоўленасць згода павінна застацца ў таямніцы, бо Ягайла яшчэ не быў пэўны перамогі ў выпадку адкрытага канфлікту з Кейстутам, а ордэн меў на ўвазе свой інтарэс. Добрым прыкрыццём для таемнага саюза было адначасовае вядзенне мірных перамоваў з Кейстутам, які ніколі не адмаўляўся ад замірэнняў хоць бы часовых з ордэнскай дзяржавай.